Кіраўніцтва адміністрацыі прэзідэнта правядзе выязныя прыёмы ў Гомельскай вобласці. У чацвер, 22 лістапада, першы намеснік кіраўніка адміністрацыі Максім Рыжанкоў сустрэнецца з грамадзянамі ў Мазырскім райвыканкаме. Пачатак у 11 гадзін. У пятніцу, 23 лістапада, намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Уладзімір Жаўняк правядзе сустрэчу ў Хойніцкім райвыканкаме. Яна пачнецца о 14 гадзіне. Запісацца на прыём можна па нумарах аддзелаў па работе са зваротамі грамадзян.